Сергей Пархоменко, больш вядомы як рэпер Сярога, плануе выступіць на фестывалі «Ярмарка». Імпрэза запланаваная ў нямецкім горадзе Бад Зальцуфлен на 18-19 траўня. З гэтай нагоды намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Латушка звярнуўся ў МЗС і Бундестаг Нямецчыны з інфармацыяй пра анансаваны выступ. Паводле кіраўніка народнага антыкрызіснага ўправлення Сярога прыхільнік Лукашэнкі, які падтрымлівае дзеянні ягоных сілавікоў. Таксама ён выступае за расійскую агрэсію супраць Украіны, адкуль ён з'ехаў пад апеку рэжыму Лукашэнкі. Цяпер выканаўца неаднойчы заўважаны на імпрэзах, што фінансуюцца з дзяржаўнага бюджэту. Спачатку 2021 года быў настаўнікам і чальцом журы праекту «X-Factor Беларусь», які выходзіць на канале «Беларусь-1». Праславіўся Сергей Пархоменко ў пачатку нулявых. Сапраўдную славу яму прынёс хіт «Чорны бумер» і кампазіцыя «Возле дома твайго». І ўжо цяпер на сувязі са студыяй Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі і лідар народнага антыкрызіснага ўправлення. Вітаю вас, спадар Павел. Добрый вечер. Вядома, што калі вы працавалі міністрам культуры, вы асабіста сачылі за тым, каб рэпер Сярога не прымаў удзелу у імпрэзах, фінансаваных з дзяржаўнага бюджэту. З чым было звязанае такое рашэнне? Так, сапраўды, гэта так. У мяне даўняя гісторыя з гэтым рэперам Сярога. Я з ім асабіста не знаёмы, але калі я працаваў міністрам культуры, бадай жа ў 2009 ці 2010 годзе, я прачытаў яго выказванне адносна беларускай мовы. Ён вельмі абразліва, здзекліва сказаў пра нашу матчыную мову, што такой мовы не існуе, што гэта штучна створаная мова і што і не варта яе падтрымліваць. Пасля гэтага я памятаю, што даў даручэнне начальніку управления мастацтваў, які адказвае, ну і не толькі там адказваюць за арганізацыю мерапрыемстваў, якія фінансаваліся міністэрствам культуры альбо з дзяржаўнага бюджэту, не ўключаць яго ў праграмы гэтых мерапрыемстваў. Пазней прадзюсары неаднойчы выходзілі на мяне з прапановай, каб усё ж такі ўключыць яго, і я катэгарычна стаяў на гэтай пазіцыі, і ніколі за час маёй працы міністрам культуры рэпер Сярога не трапіў у канцэрты, які фінансавала міністэрства культуры альбо дзяржаўны бюджэт. Ну, мне такіх фактаў невядома. Гэта была моя прынцыповая пазіцыя. Калі ты нарадзіўся на Беларусі і здзекліва ставішся да беларускай мовы, то не разлічвай на бюджэтныя сродкі гэтай дзяржавы, што яны будуць падтрымліваць цябе. Ну, вось сёння ад Сярогі гучыць падтрымка рэжыму Лукашэнкі і таксама крытыка вайны ва ўкраіне, крытыка украінскага боку ў гэтай вайне. Ці гэта ягонае асабістае перакананне, на вашу думку, або такім чынам ён хацеў выбрацца з гэтага умоўнага чорнага спісу і ўдзельнічаць у імпрэзах дзяржаўнага маштабу, якія фінансуюцца з рэспубліканскага бюджэту? Ну, і наколькі я ведаю, он уже давно не знаходзіцца ў ніякім чорным спісе, гэта умоўна можна назваць, да, я заўсёды быў супраць чорных спісаў, але гэта мой, скажем, персанальны быў адказ гэтаму псеўдаартысту, бо там артыста-то не шмат, але калі мы кажам пра гэтую канкрэтную сітуацыю, ён да вайны, наколькі я ведаю, пражываў ва ўкраіне і пазней уцёк з Украіны. Зразумела, ён же не хоча бараніць Украіну, украінскі народ. Ён падтрымлівае агрэсію, ён публічна падтрымлівае Лукашэнка, ён публічна падтрымліваў гвалт у адносінах да беларусаў. І, конечно, мы не можам, як каманда народнага антыкрызіснага ўправлення, стаяць у баку і глядзець, што такія прапагандысты выступаюць на заходніх пляцоўках. Таму мы вырашылі ініцыяваць ліст у Міністэрства замежных справ, паўнаважнаму па справах усходняй палітыкі, спадару Лютенбергу, у адпаведны дэпартамент, а таксама у Бундестаг, кіраўніку групы за сяброўства з дэмакратычнай Беларусі, спадару Вагнеру, і учора атрымалі адказ, што яны праінфармавалі адпаведныя унутраныя структуры, унутраныя органы Германії, Нямецчыны, а таксама кіраўніцтва гэтага горада. Пра нашу ацэнку мы правялі факты, пацвярджаючы, што ён падтрымлівае агрэсію і рэпрэсіі. Якое будзе рашэнне мясцовых уладаў? Ну, не ведаю. Але мы будзем змагацца супраць такіх прапагандыстаў рэжыму. Дарэчы, тое самае мы рабілі ў адносінах да Свята-Елізаветинскага манастыра, які ездзіць па Еўропе, збірае грошы, а пазней гэтых грошы перадае на вайну рускім супраць Украіны. І я накіроўваў ліст амбасадару Ірландыі, пазней у меня была з ім асабістая сустрэча, ён пацвердзіў, што Ірландыя будзе рабіць усё
ўсё, каб яны больш не маглі туды прыехаць, але яны тут з'явіліся на перспектыве прысутнасці ў Бельгіі. І сёння, дарэчы, я накіраваў ліст амбасадару Бельгіі і палітычнаму дырэктару МЗС Бельгіі. Сёння з амбасадарам Бельгіі мы размаўлялі на прыёме ў пасольстве Нарвегіі, і ён пацвердзіў, што ён накіруе гэтыя лісты ўладам Бельгіі. Так што, мы павінны змагацца. Ці будзе атрымлівацца, гэта ўжо, конечно, другое пытанне. Але стаяць і маўчаць, значыцца пагаджацца з тым, што робяць гэтыя прапагандысты. Вось, уласна, не толькі спевакі такім чынам паступаюць, маюць пра лукашэнкаўскія погляды, з тэлевізійнага экрану ганьбаць калектыўны захад і асуджаюць тых, хто выказвае сваё меркаванне супрацьлеглае дзяржаўнаму. Аднак, калі час даходзіць да адпачынку, куды яны адпраўляюцца у вандраванне, правільны адказ у ненавісную Еўропу. Выданне «Наша Ніва» звярнула ўвагу на адпачынак закаханых прапагандыстаў. Журналістка белтэлерадыёкампаніі Лідія Заблоцкая хваліцца адпачынкам у Нямецчыне са сваім жаніхом Антонам Малютам, які таксама працуе на БТ. У сацыяльныя сеткі яна выстаўляе шмат здымкаў. Ёсць нават некаторыя з подпісам «Берлін узяты». У 2011 годзе Заблоцкая прадстаўляла Беларусь на дзіцячым Еўрабачанні. Тады школьніца з Магілёва заняла 3-е месца. Цяпер Лідія здымае сюжэты пераважна на тэму культуры. У 2020-м яна захаплялася тым, што Купалаўскі тэатр працягнуў працу пасля таго, як адтуль пайшлі артысты, якія былі супраць гвалту і фальсіфікацыі выбараў. Антон Малюта працуе на БТ эканамічным аглядальнікам і расказвае гледачам, як у айчыннай эканоміцы ўсё добра. Вось, власна, пра што можа сведчаць такія факты? Ці з прапагандыстаў вымагаюць лаяльнасці такім чынам? Давайте разберемся все ж таки з магчымасцю забараніць усім прапагандыстам выехаць у Заходнюю Еўропу. Такой магчымасці рэальна мы не маем. Але гэта не азначае, што мы павінны стаяць у баку. Мы за гэты час працы унеслі дасье і былі прыняты санкцыі ў адносінах да 500, больш чым 500 асобаў, прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі, прапаганды, вайсковых начальнікаў, дзяржаўных службоўцаў, сілавога апарата, якія адказваюць за рэпрэсіі, за прапаганду ў Беларусі і дзейнічаюць супраць інтарэсаў беларускай дзяржаўнасці і беларускага народа. 500 асобаў трапіла ў гэтыя спісы. Мы уносілі значна больш. Самым вялікім прыкладам з'яўляюцца, дарэчы, нацыянальныя санкцыі Польшы, калі за знішчэнне польскіх могілак, за рэпрэсію адносінах да польскай меншасці, за, у тым ліку, міграцыйную вайну мы прапанавалі, і ўрад Польшы прыняў санкцыйны спіс, у які патрапіла 340 асобаў. Нават аднаго з раённых цэнтраў Беларусі, калі ўвесь раённы савет дэпутатаў быў упісаны ў санкцыйныя спісы. Мы такім чынам даем дакладныя месаджы, што не парушайце права, не дзейнічайце супраць інтарэсаў беларускага народа. А з іншага боку, вось мы бачым такіх прапагандыстаў у Берліне. Апошнія нашы прапановы, якія мы скіравалі у Еўрапейскі Саюз, у Еўрапейскую службу знешніх дзеянняў, датычылі 26 прапагандыстаў. Гэта прозвішчы, такія вядомыя ўсім: Прыдыбайла, Жук, былы кіраўнік прэс-службы Лукашэнкі, ён зараз Саўбелю, здаецца, узначальвае, Пятроўскі, гэта Лук'янаў, гэта той жа Раманаў, Белая Русь, Акуловіч, Белта і гэтак далей. Хаця я вам шчыра скажу, што падчас нашай камунікацыі, перамоваў з Еўрапейскай службай знешніх дзеянняў, з Еўрапейскай камісіі, нам нават час ад часу кажуць пра ліміты. Прабачце, ліміты 5-10, не больш асобаў. Мы ўносім дзесяткі, мы ўносім сотні, мы нават гатовы тысячы, хаця гэта вельмі такая, даволі складаная праца, гэта ж кожнае дасье трэба сфарміраваць. Але нам кажуць, вось ліміт у наступны санкцыйны пакет на прапагандыстаў гэта 5-10 асобаў. Вось, на жаль, мы упіраемся ў гэтую сцену. Хацела б яшчэ пра адзін важны момант спытаць у вас. Вы сёння былі ў Міністэрстве юстыцыі Польшчы і сустракаліся з генеральным пракурорам у справе палітвязняў. Якія вынікі гэтай сустрэчы? Так, была сустрэча з міністрам юстыцыі, генеральным прокурорам, які адначасова займае гэтую пасаду, Адам Боднар, вельмі вядомы польскі палітык і праваабаронца таксама. Ён з'яўляўся амбудсменам Польшчы, ён таксама быў намеснікам кіраўніка Хельсінскага камітэта, і сёння ён займаецца рэформай польскага заканадаўства. Хто сочыць за сітуацыю ў Польшы, вельмі ведае, думаю, добра ведае гэтага палітыка. Галоўная тэма сустрэчы – гэта якім чынам мы можам скарыстацца з міжнароднага права, каб прыцягнуць Лукашэнка
Лукашенку да адказнасці за злачынствы, якія ён здзяйсняе супраць беларускага народа. Злачынствы супраць чалавечнасці. На падставе тых матэрыялаў, якія былі сабраны нашай камандай разам з літоўскімі партнёрамі Justice Hub. І менавіта пра гэта шла размова. Пра гэта я з ім размаўляў на прыёме ў прэзідэнта Польшы, пра гэта я з ім размаўляў некалькі месяцаў таму назад на сустрэчы з паслом Францыі. Сёння ў нас адбылася даволі змястоўная сустрэча, і я атрымаў з яго боку запэўненне, што Міністэрства юстыцыі прааналізуе прававыя падставы магчымасці прыцягнення Лукашэнкі і яго памагатых да адказнасці міжнароднай з выкарыстаннем механізму міжнароднага крымінальнага трыбунала. Гэта важна, тое, што я пачуў ад міністра. Важна, што нашы матэрыялы ўжо таксама ёсць. Зразумела, што польскі бок павінен будзе іх таксама прааналізаваць і на падставе гэтага ўжо зрабіць прававыя высновы і прыняць палітычнае рашэнне. Гэта перад намі. Важна, што мы таксама пачулі, што міністр юстыцыі, ведаючы пра праблему немагчымасці скарыстацца грамадзянам Беларусі, напрыклад, з універсальнай юрысдыкцыі на тэрыторыі Польшы, запэўніў нас, што бліжэйшым часам у Сейм Польшы будзе унесены папраўкі ў крымінальна-працэсуальныя кодексы Польшы, што дасць магчымасць вынясення завочных прысудаў, у тым ліку ў адносінах тых асобаў у Беларусі, якія займаюцца гвалтам, здзекамі, катаваннямі ў адносінах да беларусаў. Гэта тыя справы, якія знаходзяцца на разглядах пракуратур, але, на жаль, яны не рухаюцца. І калі адбудуцца змены ў заканадаўстве, я спадзяюся, закон не мае магчымасці зваротнага дзеяння, але ўсё ж такі гэта адкрывае нам магчымасць ад моманту змены заканадаўства узбуджаць крымінальныя справы і аб'яўляць у вышук больш прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі, міжнародны вышак, я маю на ўвазе выкарыстоўваючы польскае заканадаўства, за гвалт, за катаванні ў адносінах да беларусаў. Так што тут ёсць две добрыя навіны. Але гэта таксама азначае, што і шмат працы яшчэ перад намі, скажу шчыра. Такі лёс. Але будзем спадзявацца, што справа крочыць наперад. Дзякую вам за вашу дзейнасць, за гэты каментар. Павел Латушка, намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення, быў госцем студыі Белсат.